такая ніша, яна ў мечетях кожных ёсць амаль што, толькі ў самых маленечкіх можа не быць ніши, але ў таких больших парадных мечетях ёсць ніша, якая называецца михраб. Михраб указывае у бок Мекки. Бачите Мекку зверху, Каабу. На Каабу молятся все мусульмане сели. Вот это Кааба. У нас есть такая шкатулка в выгляде Каабы. Кааба перекладаецца з арабскай мовы як куб. Але гэта не проста куб. Гэта мечеть, одна з першых мечетей у свеце, з'яўляецца святыней усіх мусульман, у бок которой молятся все мусульмане. Не на Каабу, а у бок Каабу. Тут у нас напереде заўсёды сядзіць імам. Імам так перекладаецца з арабскай мовы, як той, хто сядзіць напередзе. Гэта мусульманскі свяшчэннік. Перед нішай михрабам заўсёды ёсць вось такія прыступкі, і гэтыя прыступкі вядуць наверх. Для чаго гэта патрэбна? Гэта так званы мінбар. На яго падымаецца імам, і з трэцяй прыступкі, з апошняй прыступкі, гаворыць хутбу, пропаведь для прыхаджан. Чаму не самыя верхнія прыступкі? Лічыцца, што самая верхняя прыступка для прарока Мухаммада, таму ніводнаму чалавеку, хто бы ён ні быў, нельга ставаць на самую высокую прыступку. Калі імам кажа хутбу, пропаведь перад людзьмі, перад народам, ён заўсёды лічыцца, што за ім стаіць прарок, які вядзе яго хутбу, пропаведь. Зверху вы можете убачыць надпісы такія, ў рамках паўсюль у мечеці. Гэта называецца мугіры. Гэтае мастацтва прыдумалі татары, так яны прыдумалі упрыгожваць мясцовыя татары свае мечеці і хаты. І вы можете убачыць выслоўе з Карана. Гэта гімн у гонар у славу прарокаў, якіх мы ведаем. У ісламе славяцца не толькі прарок Мухаммад, але, напрыклад, прарок Іса, Ісус, і Маісей, Муса. Усе яны тут згадваюцца. Апошні прарок Мухаммад, і лічыцца, што пасля прарока Мухаммада ніводнага прарока ў гэтым свеце не будзе. Пасля гэтага, пасля прыхода Мухаммада, будзе толькі судны дзень. Над вами балкон. Балкон тут існуе для павелічэння прасторы. Калі у малітоўныя дні, у пятніцу, па вялікіх святах, людзі не змяшчаюцца ў гэтай зале ўнізе, яны выкарыстоўваюць балкон. У пярэдняй частцы балкона сядзіць спецыяльны чалавек, памочнік імама, які яму дапамагае распяваць Каран і весці службу. Каран распяваецца на арабскай мове па сённяшні дзень. На арабскай мове ён распяваўся і ў савецкія часы, калі наша мечеть была адзінай дзельнай мечеццю на тэрыторыі БССР. І ён распяваецца па-асабліваму. Манера распеву наша індыўская захавалася толькі ў Індыі. А ва ўсім арабскім свеце афіцыйна Каран распяваюць ужо так, як навучылі ў медрэсэ, у спецыяльных школах. Але як з'явілася тут наша мечеть? Татары тут жылі яшчэ з 16 стагоддзя, мечеці ў іх не было, ім забаранялі будаваць мечеці, розныя князі і каралі. Але ў 19 стагоддзі тут маёнткам Ілля валодала адна цікавая жанчына. Звалі яе Эльфрыда Замойская. Зараз вам усім покажу яе партрэт, гэта яе фотапартрэт. Тут ей прыкладна 40 гадоў. Эльфрыда Замойская паходзіла з роду Тызенгаузаў, знакамітага беларускага роду. І яна вылучалася тым, што ў яе быў вельмі лёгкі характар. Яна вельмі любіла музыку, танцы, яна любіла цыгареты, любіла курыць і па сваёй маладосці закахалася ў свайго старэйшага дзядзьку. Нават думала ў Парыжы заручыцца з ім. Але яе дзядзька Тызенгауз, ён быў такі чалавек з характарам, з паставаў, і ён знайшоў їй болей правільнага мужа, так сказаць, з Польшчы, пана Замойскага. Ён паходзіў з аднаго з самых багатых радоў Польшчы. Вось гэта сядзіць на гэтай фотаздымку сама Эльфрыда з цыгаретай, яе муж і 3 дачкі. Зараз я вам покажу. Чаму яна курыла да канца свайго жыцця?
жыцця. Справа ў тым, што ў яе было 8 дзяцей. З гэтых 8 дзяцей да сталага ўзросту дажыло ўсяго 5. Дзіцячая смертнасць у 19 стагоддзі, на жаль, была вельмі вялікая. І вось з пабудовай мечеці звязана адна легенда. Да, вось яна сядзіць з цыгареткай, гэта яе дочкі, гэта муж. У нее 8 детей и все дочки? Нет. Были. Хлопцы былі, да. Яна дала замойскім шмат дзяцей, вось, падаравала. Здароўе ў яе было моцнае, можна сказаць, на той момант, 8 дзяцей нарадзіць. Звязана легенда з будаўніцтвам гэтай мечеці. У яе старэйшыя дочкі аднойчы моцна захварэлі. Захварэлі некай невядомай хваробай. Яна шукала дактароў па ўсёй тэрыторыі Рэчы Паспалітай, у Еўропе, у Польшчы, у Літве і не магла знайсці дактароў. І вось пад Літвой ёсць вёска. Яна называецца 40 татар. І ў той вёсцы нібыта жылі 2 браты татары, якія зналіся ў ісламскай медыцыне. У татараў ёсць такая рэч, называецца граматка. Гэта тэкст з Карана, выпісаны на спецыяльны трохвугольны лісток, які насіўся заўсёды пры сабе у спецыяльным кожаным чахольчыкі. І вось гэтыя граматкі выдаваліся дзіцяці пры яго нараджэнні, і нельга гэтыя граматкі было аддаваць. Гэта быў амулет, які насіўся пры сабе ўсё жыццё. І вось у гэтых братоў таксама былі граматкі. Яны таксама спрабавалі паваражыцца над гэтымі дачкамі Эльфрыды Замойскай, але ў іх не атрымалася. І тады яны вырашылі аддаць гэтым дочкам граматкі свае. Яны аддалі граматкі, і дочкі выздаравілі. Дочкі выздаравілі, татары, гэтыя 2 брата, хутка захварэлі і памерлі. Гэта быў праклён такі. Але вось яна сама, Эльфрыда, яна была каталічкай, дочкі таксама былі каталічкай. І пасля гэтага, як кажуць, яна вырашыла аддаць лес на пабудову гэтай самай драўлянай мечеці. Сама Эльфрыда да будаўніцтва мечеці не дажыла. Яна памерла ў 1874 годзе. Мечець адбудуюць толькі праз 10 гадоў адчыняць. І вось тут, на нашай сцяне, у Мічурскай палове, ёсць пліта у гонар Эльфрыды Августаўны Замойскай, надпіс па-польску. Фундатор же мечету, ясно вельможной памяти Эльфрыде Августаўне Замойскай, татары братьям Равшчызнам, падзякі клада. І стаіць 2 года, 1353 і 1934. Злева 1359 год, гэта год па мусульманскаму календару. Справа па григоріанскаму календару. Гэтую самую пліту усталяваў сын Эльфрыды Замойскай, Томаш Замойскі, за год да сваёй смерці. Зараз я вам сам покажу партрэт Томаша. Вось гэта яе самы малодшы сын. Ён прыехаў за год да сваёй смерці у Кіеве. Тут адбывалася свята на гонар 50-годдзя будаўніцтва гэтай мечеці. І яна была і тут у прысутнасці тагдашняга літоўскага муфція, гэта глава іслама, была адчынена гэта пліта павешана. І з тых часоў гэтая пліта тут і захоўваецца. Да, мужчына даволі красівы. Но у Томаша Замойскага быў усяго адзін сын, Август Замойскі. Ён быў скульптарам, чалавекам мастацтва, у яго было 3 жонкі і ні аднаго дзіцяці. Так што род праз Эльфрыду, на жаль, не прадоўжыўся. Але ў гісторыі гэтага горада яна запомнілася не толькі тым, што пабудавала мячэць, але і тым, што пабудавала, напрыклад, капліцу Святой Барбары на старых каталіцкіх могілках у нас у Ігні. Таксама укладала вялікія грошы ў рамонт нашага касцёла святых апостолаў Петра і Павла. Ну, звернемся назад да мечеці. У мечеці ёсць мугіры з выявай карты мечеці Стамбула. Гэта мугір яшчэ часоў дарэвалюцыйных. І таксама тут ёсць мугір з выявай Меккі і Медзіны, 2 галоўных гарадоў мусульман. Тут таксама ёсць цікавы спіс людзей і нейкія циферкі. Што
Что это за спіс? Это арабский текст, и тут арабицей написаны имена и фамилии тых татаров, которые в 1920 году дослали с Америки доллары сюди на ремонт мечеті. Справа в тим, що в 1920 году дах, який був накритий гонтою деревом, згнив і мінарет. І треба було це перебудовувати. Тому люди, татари, які приїхали ще до Першої світової війни у Америку, які мали гроші, дослали хто скільки мог. Тут написано 5, 10, 1 долар, 25 доларів. Хто скільки змог. Дослалися, собралися, і тут було, мечеть була накрита бляхою, і був відбудований на новий наш мінарет. Ну і вам, звісно, цікаво поглядіти, як моляться жінки, да? Давайте поглянемо. Що відбувається у мечеті? Тут немає ніякого шкла. Ви свободно бачите, тут повітря свободно проходить. Але все ж таки мужчини і жінки не глядять один на одного. Чому? Боїшся, що під час молитви, коли мужчина заглядається на пригожу дівчину, на пригожого хлопця, він перестане думати про Аллаха, до якого він прийшов у цей храм. Тому мужчини і жінки моляться по-особливо. У мечетях у Сходу, тобто у Турції, у той же Саудовській Аравії, ви у мечетях не побачите жіночої зали, там такого нема. Там жінки або на балконі, або у маленьких покойчиках. У нас особные залы были у мечетях Беларуси в основном. Так что это такая уникальная з'ява. Ремонт мечети відбувався з 2013 года по 2017 год. За этим наглядало Міністерство культури. Усі особливості древляної архітектури, ось такі елементи, які зажимають стовби, як вони не сповзаються. Вот эти двери, например, заменили. Можно? Эти двери заменили. Эти оставили оригинальные колонны. Эти двери, так само, это оригинал. Просто фарбу снимали и оставляли так, как есть. Это так само все оригинал. Ничего тут не изменялось, только обивка древа. Бо у советские часы мечеть обили фанерой и пофарбовали у небесный колер. Она была розфарбована як квітка. Ось. Ну, а уже у наші часи відбувся ось такий масштабний ремонт. Справа в тим, що мечеть не має оцеплення, і навіть у зимові часи, коли тут мінус 20, у нас буває мінус 30, відбуваються служби. У нас був старий імам Шабанович, який прослужив імамом 50 років. Амаль увесь час, поки тут був совєтські влади, тут володали, він как не выделяться, ён рабіў калгаснікам у калгасе, каб да яго не было ніякіх пытанняў. Мажліва, таму нашу мечеть не закрылі, дзякуючы менавіта гэтаму імаму. Але у нашага яшчэ аднаго старага імама была байка, чаму гэтую мечеть не закрылі. Бачыце, тут паўсюль агароды каля мечеці. Вось калі два калгасніка прыйшлі закрываць гэтую мечеть камуніста, наши татары взяли тяпки, взяли камни и вышли боронить свою мечеть, как ее не зачинили. И мечеть